Усім прывітанне, для вас працуе Зміцер Лукашук, і сёння у нас ну такая значная дата, не буду казаць слова юбілей, не юбілей, але тым не менш 100 дзён трываюць пратэсты ў Беларусі. За гэты час амаль 30 тысяч чалавек былі пакараныя суткамі альбо штрафамі. Сотні, калі не тысячы былі збітыя, катаваныя, ну і ці іншыя нейкія пашкоджанні атрыманыя. Звыш сотні палітвязняў, а людзі ўсё адно выходзяць, прычым выходзяць не толькі на акцыі падчас выходных дзён, выходзяць пенсіянеры па панядзелках, выходзяць людзі з неабмежаванымі магчымасцямі, таксама выходзяць людзі фактычна штодня ў ланцугі па ўсёй Беларусі. Як змянілася беларускае грамадства, які вынік маем па прашэсці гэтых 100 дзён, мы зараз і абмяркуем з маёй госцяй, са мной на сувязі выкладчыца, грамадская дзеячка Ганна Севярынец. Ну і галоўнае, што не сказаў, пісьменніца. Добры дзень, спадарыня Ганна. Добрый день, спадар Зміцер. Спадарыня Ганна, давайте пачнем, можа быць, з такога. А вось калі гэта ўсё пачыналася, вы думалі, ну, ці можна было сабе ўявіць, што ўсё гэта будзе працягвацца 100 дзён? Ну, не, насамрэч, ну, я просто не думала ні пра якія тэрміны. Было зразумела, што гэта не вырашыцца за 5 дзён, за 10 дзён. І сказаць па праўдзе, ну, паколькі я ў гэтым руху дастаткова даўно, не адразу як актыўны ўдзельнік, але для нашай сям'і гэта ўсё цягнецца з 1994 года, таму нават і 100 дзён я б не магла падумаць, што, ну, што гэта шмат. Мне падаецца, што мы ўсе разумелі, што гэта будзе вельмі доўга, што гэта будзе марафон, а не спринт, але наадварот, я дзіўлюся не таму, што 100 дзён гэта так доўга, так шмат, і мы ўсё яшчэ трываем. Я наадварот дзіўлюся таму, якія маштабныя змены, маштабныя і непаваротныя адбыліся з намі ўсяго толькі за 100 дзён. Я хочу сказаць, што мы праходзім вось гэты маштабны, глобальны насамрэч шлях, і мы яго пройдзем, і ён абавязкова завяршыцца перамогай сілаў свету, сілаў добра, і мы яго пройдзем у такія кароткія срокі, у якія не праходзіў ні адзін народ, ну, вось таго, які я ведаю ў гісторыі. Што дае вам падставы для такога аптымізму? Ну вот калі нават паглядзець на тое, што адбывалася падчас учорашняй акцыі 15 лістапада, колькі было людзей у чорным, у аліўкавым, яшчэ там невядома у чым, увогуле гэтых вось у спартыўных касцюмах і ў бронекамізэльках, як людзей жорстка разганялі, колькі ізноў было збітых людзей, вот адкуль аптымізм? Ну, па-першае, аптымізм з таго, што ўсе сілы Беларусі, усе магчымыя падраздзяленні сілавых структураў з усёй краіны былі кінуты супраць дворыка, аднаго менскага дворыка. Я была там амаль пад канец, мы пакуль дабраліся з Пушкінскай, мы ўжо паспелі, ўжо большая частка людзей ішла назад, і нам казалі, што там мадамёты, там ачапленне, а мы неяк так прайшлі, я нават не ведаю цяпер, як мы туды трапілі, але мы трапілі літаральна на апошнія хвіліны і сышлі, ну, неяк там за секунды да фінальнага разгону, і я бачыла гэты дворык, бачыла гэтых людзей, бачыла гэты настрой, і супраць іх была кінута сіла ўсёй краіны, разумееце? І ім давялося папацець, ім давялося і адступаць, і адыходзіць, і перагрупоўвацца, і выкарыстоўваць нейкую тактыку вядзення баявых дзеянняў супраць аднаго маленькага менскага дворыка. Разумееце, сілы нероўныя, нас болей, нас значна болей,
І нягледзячы на тое, што ў іх ёсць дубінкі, у іх ёсць аружжа, у іх ёсць раусы, у іх ёсць турмы, але людзі стаяць перад імі абсалютна безабаронныя і не баяцца іх, а яны баяцца, менавіта таму яны і лютуюць. І гэта настолькі відавочна, настолькі бачна і настолькі адчуваецца наша вага, нават калі яна не выражаецца ў колькасці, нават калі ты проста адчуваеш энергетыку, мы важым на некалькі дзесяткаў парадкаў больш, чым важаць яны. Безумоўна, на іх баку пакуль што сіла, але на нашым баку праўда. І ніколі яшчэ не бывала, каб такая перавага, каб такі люфт, ён закрыўся ў бок зла. Іх меншасць, і мы пераможам. Ну, ўсё ж таки гісторыя паказвае, што ў бок зла не назаўсёды, канешне, але на працяглы перыяд закрывалася, нават узгадаць тую ж самую нацысцкую Германію, калі вот, ну, здавалася б, вот, прыйшло і доўга цягнулася. Але тым не менш, вот, глядзіце, спачатку людзі выходзілі на мірныя акцыі і ведалі, што яны могуць быць затрыманыя. Потым яны шлі і ведалі, што яны могуць быць не толькі затрыманыя, але і збітыя. А вось зараз мы стаім перад такой сітуацыяй, калі ты ўжо ведаеш, што ты можаш не толькі быць затрыманым, не толькі быць збітым, але і забіты. І вось гэта ўсё ж таки стане стрымліваючым фактарам. Вот з дапамогай такога страху уладам давядзецца ўсё ж таки, атрымаецца ў іх збіць пратэсны настрой, ну ці, па крайней меры, запалохаць да такой ступені, каб не выходзілі на вуліцы са сваім настроем. Я не думаю. Я думаю, што з нейкіх натуральных прычын, цалкам натуральных, і страх не адзіная з іх. Ёсць яшчэ жудасная сітуацыя з каранавірусам, ёсць сітуацыя з захворваннямі, ёсць сітуацыя з нейкімі абставінамі непераадольнымі, так, па якіх людзі ўжо не могуць выходзіць таксама, як і раней, у такой уражвальнай колькасці. Але гэта ўжо не важна. Гэта ўжо пераходзіць у рэжым палаючая тарфяніка. І калі б раптам я б унутры адчувала нейкую патрэбу даць параду тым, хто на тым баку, я б параіла не кранаць нядзельныя маршы, таму што гэта больш небяспечна, выхад людзей у нядзелю, чым гэтае заганянне, зацісканне мірнага пратэсту ў рэжым тарфяніка. Таму што звонку гэта можа быць зялёненькая лужайка, але ты станеш крок, і ты правалішся проста ў пекла, і адтуль уже ты ніяк не ўратуешся. Гарячы тарфянік – гэта значна больш небяспечна, чым проста лясны пажар. Таму я проста не думаю, што гэта важна, колькасць людзей, якія цяпер выходзяць на вуліцы, але выходзіць важна ўсё адно. І зараз шмат гутарак пра тое, што трэба мяняць фармат пратэстаў, трэба моцна думаць над тактыкай, я з гэтым цалкам згодная, абсалютна згодная. Але пры гэтым у мяне ўнутры няма такога адчування, што трэба наогул не хадзіць па нядзелях. А паколькі я імкнуся быць чалавекам вуліцы, імкнуся не пераходзіць ні ў якую іншую прастору ці плоскасць пратэсту, я хочу быць з людзьмі, і я хочу адчуваць так, як людзі звычайныя, то я проста па сабе адчуваю, што няма ўнутры адмовы ад нядзельных акцый. Проста, магчыма, яны павінны неяк па-іншаму будавацца. Але ўражанне такое, што з кожным тыднем, вось што далей, тым больш жорстка будуць дзейнічаць гэтыя так званыя сілавікі. Я не ведаю, ўсё ж таки, хутчэй за ўсё гэта праўда, але вось ад аднаго з затрыманых прагучала такая фраза, што в аўтазаку АМОНавец яго сказаў, што мы зараз будзем з кожным днём вас больш і больш душыць і дадушым да канца. Ці будзе мець плён такая тактыка, на ваш погляд?
Зноў жа не думаю, па-першае, таму, што колькасць тых людзей, якія гатовыя душыць да канца, іх ўсё меней і меней. Я ўжо неаднаразова чула, асабліва цяпер, вось сёння. Сёння я ўжо некалькі разоў пачула і ад тых сваіх сяброў, якія былі затрыманыя і цяпер адпушчаныя да суда. Чула ад знаёмых такія фразы. То бок у адным з раўсаў адзін з супрацоўнікаў, які складваў пратаколы, уздыхнуў і сказаў: «А лепей бы арыштавалі аднаго». Кажуць, што людзей просяць разысціся праз «пожалуйста, пожалуйста, уйдзіце, пожалуйста, уйдзіце». Кажуць, што ідэолагі ў сілавых структурах раней казалі так: «Мы абавязкова пераможам». Цяпер яны кажуць так: «Нават калі мы не пераможам, вы ўсё адно будзеце патрэбны, яны будуць мусіць, значыцца, мець сваю міліцыю, не бойцеся, вас ніхто нікуды звольніць». Вось гэта змена рыторыкі як на высокім узроўні, так і на нізавым, яна шмат пра што кажа, тым больш, што мы ведаем нейкія абрыўкі, і я упэўненая ў тым, што яны зараз баяцца і не вераць у сваю перамогу значна больш, чым мы. На нашым баку я не ведаю ні аднаго чалавека, які б сумняваўся ў перамогі. Іншая справа, што эмоцый ужо не шмат, і сілаў не шмат, і стаміліся ўсе, і адчай, і перажыванні за тых, хто зараз за кратамі. Але каб мы не верылі ў перамогу, такога няма, а ў іх ёсць. Мяне вельмі ўразілі гэтыя аповеды пра тое, што ў руусах затрыманых, тых, якія гаварылі па-беларуску, ім ставілі нейкую паметку фарбай, і потым да іх было адмысловае стаўленне. Кажучы прасцей, іх проста збівалі мацней, чым у ўсіх астатніх. Што гэта? Ну, напэўна, і яны дайшлі да той думкі, што мова і свая мова – гэта фундамент, на якім будуецца самаўсведамленне нацыі. Напэўна, і ў іхныя галовы ці нехта ўклаў, ці само прыйшло, што гэта так. Таму гэта сведчанне таго, што яны прызнаюць і ролю мовы, і выбітны характар вось уплыву моўнага на тое, што адбываецца. Але вот я ўжо пачытаў і, здаецца, вот Навумчык пісаў пра тое, што гэта прыкмета такого генацыду па моўнай прыкмеце. Ці ўспрымаеце вы гэта як вот менавіта такі моўны генацыд? Ну, безумоўна, гэта не то, што я ўспрымаю, гэта ён і ёсць, гэта сапраўдны генацыд, але калі мы бачым, што мы паступова у вельмі спрацаваныя тэрміны прайшлі і 37 год, і фашысцкую акупацыю, і аблавы, так, і тое, што людзі вымушаны хавацца ў падвалах і кватэрах, а іх ловяць як звяры, палююць за імі, ну то, безумоўна, у гэтым спаўзанні у фашысцкі рэжым, у гэтым спаўзанні да сапраўднага дна, ну, павінна было з'явіцца нешта, што будзе нагадваць нам Халакост. Ну, это страшная логіка таталітарных дыктатарскіх рэжымаў, і калі мы яго не спынім, ён вычарпае ўсе магчымасці таталітарызму да дна, это безумоўна. Вы зараз прыгадалі Халакост, і не адзін раз я натыкаўся пасля ўчорашніх падзеяў сёння там на допісы ў Фейсбуку, якія, калі людзі прыгадывалі, што сапраўды вось тое, як людзі адныя хавалі ў сваіх кватэрах другіх людзей ад вот гэтых вот невядомых, ну ці вядомых. Гэта нагадвае тое, як у свой час падчас вайны габрэяў хавалі ў сваіх кватэрах звычайныя людзі. Памяць пра вайну у беларусаў вельмі моцная. Можна на гэтым, конечно, там как бы іранізаваць, але гэта ёсць дзесьці глыбока ў крыві. Калі зараз людзі пачалі прыгадваць, параўноўваць з падзеямі вайны тое, што адбываецца зараз, да чаго гэта можа прывесці? Ўсё ж таки да
вяртанне партызанскага руху ці да запалохвання і как бы да таго, што мы прымем гэтую гульню? Не, гэтую гульню мы не прымем, але, канешне, існуе небяспека, і я ведаю, што мірныя пратэстоўцы яе стрымліваюць значна больш, чым павінна была б стрымліваць, напрыклад, улада, рэжым. Але, ну так, а які выхад? Ну, які яшчэ выхад, калі мірны пратэст проста патанае у гвалце самага высокага кшталту, такім ужо гвалце, які ўжо неаднаразова асуджаны міжнароднай супольнасцю, асуджаны культурай, асуджаны памяццю людзей, але яны ў яго валяцца і валяцца свядома, і я не ведаю, мне падаецца, што яны ўжо павінны ўсведамляць, што яны робяць. Яны ўжо павінны цалкам разумець, што фашысты гэта яны. Ну, бо а як іначай? Мы ўсе чыталі адны кніжкі ў дзяцінстве, і нідзе не было напісана, што фашысты мірна стаялі на вуліцах. Значыцца, іх абкружалі, расстрельвалі, заганялі ў хаты, не давалі вылезці з падвалаў. Не было ніводнай такой кніжкі. Ва ўсіх кніжках было напісана чётка, хто і што рабіў. І таму мне падаецца, што яны ўжо павінны ўсведамляць, на якім яны баку і што яны там робяць. Але ведаеце, вось таксама на плошчы пераменаў учора была такая гісторыя, калі жанчына да аднаго з сілавікоў звяртаецца, які там хадзіў з мегафонам, відаць, з прэс-службы МУСа, звяртаецца, хто забіў нашага Рому, а ён у адказ крычыць у мегафон: «Ваша Ціхановская гэта зрабіла». Вот. Яны ўсё спрабуюць перакінуць віну, таму што яны ж таксама народжаныя людзьмі, і нейкія людскія рудыменты ў іх усё ж засталіся, і яны вымушаны перакідваць гэтую адказнасць на кагосьці, каб не браць на сябе. Гэта кажа толькі аб адным, што яны разумеюць, што тое, што робіцца, это злачынства самага высокага пашыбу. Яны разумеюць, што гэта фашызм, і яны ўсё спрабуюць ад сябе адкінуць. Але, ну, ёсць рэчы, якія не адкінеш, і вельмі хутка, я думаю, пачнуцца і ў іх працэсы нейкага асазнання. Ну, я спадзяюся, прынамсі, на гэта. Ну, а калі самі не ўсведамаць, дык ім дапаможа Народны трыбунал і Народны суд. Дарэчы, вось, калі ацэньваць рэальна ініцыятыву Ціхановскай спачатку вось пра народны ультыматум, ну вот ўсё ж такі, как бы так скажем так, усеагульнага страйку так і не здарылася. А зараз вось народны ультыматум. Як лічыце, спрацуе гэта вот ўсё? То есть якое гэта значэнне мае і ўвогуле ці мае зараз для беларускай вуліцы значэнне лідара, кім бы ён ні быў, там Ціхановскай, там ці кім іншым? Разумееце, чым мне падабаецца ўсё гэта? Гэта не заявы лідара. Гэта заявы чалавека, які взяў на сабе функцыі пераходу, так? Функцыі, якія, ну, нехта павінен быў узяць. Яна не называе гэта ультыматум Ціхановскай. Гэта не называецца трыбунал Ціхановскай. Гэта называецца народны ультыматум, народны трыбунал. І неважна, насамрэч, у якой колькасці адбываецца страйк. Кожны дзень у страйку прыбывае 1, 2, сёння ўжо 5 з раніцы было чалавек. Сёння ўжо да страйку сталі далучацца чыгуначнікі, настаўнікі. Я за гэтым сачу, і насамрэч гэта, разумееце, што гэта выглядае вельмі мутарна, гэта выглядае цяжка, і нам цяжка, і вуліца ўвесь час кажа: «Господі, рабочыя, мы хутка пасцігнем дзен, пакуль вы ўсе далучыцеся да стачкі». Але у маштабным такім разуменні, так, у выхаваўчым нейкім, ну вось я як настаўнік гляджу, напрыклад, так, гэта настолькі важна, што кожны чалавек не агулам, не грамадой ламануліся ў страйк, а што для кожнага гэта сваё рашэнне, гэта рашэнне выпакатаванае, гэта рашэнне настолькі свядомае, што яно крапчэй за кремень.
І іх более і более. І вельмі важна, што гэта адбываецца вось так паступова. Это страшна, это цяжка, это невыносна. Мы б ужо перамаглі, калі б гэта было хутка. Але у сэнсе таго, што цяпер адбываецца, гэта вельмі важна, што гэта менавіта так. Наогул уся наша цяперашняя гісторыя з пункту гледжання нейкага выхаваўчага, калі ўявіць, што над намі ёсць нейкі настаўнік, суровы, але справядлівы, то гэта ўсё настолькі пераканаўча, настолькі правільна і настолькі бясспрэчна, што мы мусім дацярпець. Усё, што адбываецца, яно не мае адваротнай сілы. І яно будзе такім, якім мусіць быць, і будзе вельмі прыгожым. Я ўжо цяпер бачу, што ў нас амаль не засталося шансаў зваліцца ў паслярэвалюцыйны тэрор, які бывае, правда, калі мяняецца вось так вот маштабна рэжымы. У нас амаль няма шансу, што да ўлады прыйдуць прыхавсні і прахадзімцы. У нас няма шансу, што ў нас прыйдзе да ўлады хунта. Ну, на вялікі час, так? На нейкі мы зараз пры хунце жывем, але гэта ўсё часова. Мы столькі робім сабе прышчэпак ад будучых праблем, што я таксама пакутую, як і ўсе, і падаецца, што сіл няма, і віна грызе перад тымі, хто сядзіць, і перад тымі, хто трывае, перад палітвязнямі, якія ўсе залежаць ад нашай перамогі. Але я разумею, што ўсё робіцца найлепшым чынам, і ўсё робіцца значна хутчэй, чым давялося цярпець той жа Польшчы, чым даводзілася цярпець тым жа людзям у Савецкім Саюзе і у іншых нейкіх краінах. Вы сказалі, што на самом пачатку нашай размовы, што вот у параўнанні з іншымі краінамі ўсё ж такі вот зменаў і перамогі мы беларусы даб'юцца значна хутчэй, чым усе астатнія. Ну, хтосьці можа так вот падумаць, ну вот хутчэй, гэта вот можа быць ужо паслязаўтра. Я ведаючы, што вы любіце капацца ў архівах, то есть гісторыю зазіраць, а для гісторыі там можа і 10 гадоў гэта імгненне. Так вось, з якімі катэгорыямі вы, кажучы пра хуткасць, зараз как бы так працуеце, з якімі катэгорыямі часу? Ну, я вам скажу так, у мяне ёсць свае ўнутраныя календары, ёсць нейкія календары, якія я атрымліваю з гутарак з людзьмі, якія ўсё ж такі больш кампетэнтныя, чым я. І ёсць нейкія такія умоўныя лічбы, якія б я магла назваць, ну, не як гісторык, я ўсё ж такі не цалкам гісторык і не маю адпаведнай адукацыі, але як чалавек, які ўсё ж такі назіраў некаторыя працэсы праз архівы. Мой унутраны календар, ён зацыклены на канец лістапада. Календар тых людзей, з якімі я размаўляю, якія ўжо блізкія да паліталогіі, да экспертных назіранняў, да экспертных каментароў, яны амаль усе ў адзін голас называюць люты. А так, увогуле, я не думаю, што гэта больш за год. Я думаю, год – это такая, ведаеце, ну, такая цифра, ўжо далей якой проста не будзе. Гэта ўсё, насамрэч, пытанне тыдняў і месяца. Ну, хорошо, потому что Александр Федута, якому, в прынцыпе, можна верыць, ну, правда, не ведаю, яшчэ не правяраў, якая з яго ванга, але вось ён казаў, што гэты та не, а вось наступны Новы год мы ўжо будзем спрабаваць сустрэць з новым лідарам краіны. Давайте больш, можа быць, спачатку такое одно прыемнае пытанне, тэма дакладней, адно можа не вельмі. Пра змены ў грамадстве. От все ж таки, як на ваш погляд змянілася беларускае грамадства, колькі у гэтых зменах беларускасці і ці незваротныя гэтыя змены? Я б так сказала, змянілася не ўсё грамадства цалкам, ну, вот усе 100%. Але змяніліся тыя людзі, якія заўсёды рухаюць грамадства наперад. Яны, можа, і не столькі змяніліся, колькі выявіліся.
з'явіліся нейкія такія жудасныя, трагічныя, але магчымасці праявіць найлепшае, што ў іх было. І вось гэтая салідарнасць проста шакуючая. Я на сваім прыкладзе яе адчула, і я памятаю, што самае галоўнае адчуванне вось тых эмоцый, якія я испытвала яшчэ напрыканцы, на пачатку лета, калі вось са мной не працягнулі кантракт, я помню, што ад гэтай салідарнасці і падтрымкі, якая на мяне абрушылася, гэта быў нейкі такі шок. Гэта не верылася, і адчуваў сябе нейкім сорам перед гэтымі людзьмі, што ты не варты тых адносінаў, якія да цябе дэманструюць абсалютна незнаёмыя цябе людзі. То бок это шакуючая проста салідарнасць, у добрым сэнсе шакуючая. Гэта трываласць, гэта абсалютна немагчымая мужнасць на грані на мяжы самаахвярнасцю. Гэта такое уменне у гарызантальных сувязях у нейкіх, без лідараў, без каманды, без нейкай там адказнасці, без публічнасці, а публічнасць заўсёды ж, ведаеце, спрашчае учынкі. На міру і смерць красна, калі ты публічны, табе лягчэй, калі ты не публічны, табе складаней рабіць дабро. Але вось гэта гатовасць людзей рабіць дабро не публічна, маштабна, у ахвяру самому сабе. Это, канешне, ўсё абсалютна такія новыя для нас рэчы, яны беспаваротныя, назад шляху няма, і я хочу сказаць, што яны беларускія. Бо калі ўспамінаць гісторыю, калі так корпацца нават у сваёй гісторыі, я от цяпер успамінаю, як моцна падтрымлівала нас яшчэ нешматлікая супольнасць беларускамоўная, калі Павел сеў першы раз. Гэта было, просто што гэта неяк, ведаеце, згубілася ў часе і згубілася ў нейкіх потым астатніх перажываннях. І я думаю, што беларускасць гэтага працэсу, яна найперш у нашых нейкіх матрыцах паводзінаў, а яны беларускія гэтыя матрыцы. І яны нам уласцівыя і мірнасць, і талерантнасць, і салідарнасць, і талака, і гарызантальнасць нашых сувязяў, бо беларусы не давяраюць уладзе, якая б яна ні была. І беларусы схільныя так спецыфічна ставіцца да лідараў, таму яны так да іх і ставяцца, і ўсё жыццё да іх так ставіліся. І проста цяпер такі час, які вось гэта ўсё вынес на паверхню, і гэта, канешне, вельмі натхняльна і беспаваротна. Але адначасова, безумоўна, мы маем прыклады самага жахлівага, жудаснага, мразотнага, вось гэтага, што таксама ёсць у нас, і што бачылі людзі падчас 1937 года і падчас сусветнай вайны, вось гэта паліцайшчына, вось гэтая такія, ведаеце, сквапнасць, нейкая зацыкленасць на матэрыяльным дабрабыце, няўменне думаць пра іншых, гэта ж таксама ёсць у нас, і цяпер усё навідавоку, цяпер усё абсалютна ляжыць, вось абірай. І дзеці на гэта глядзяць, і падлеткі на гэта глядзяць, і цяпер вельмі проста выбраць, кім ты будзеш. А чалавек так пабудаваны, што калі у яго няма нейкіх дзіцячых праблемаў, траўмаў у сям'і, ён абярэ дабро. І сёння яго вельмі проста выбіраць дабро, яно вельмі добра бачнае. Я калі вось пытаўся пра тое, як змянілася нашае беларускае грамадства за гэтыя некалькі месяцаў, імкліва абсалютна. Я просто падумаў зараз, ось яшчэ да пачатку, в прынцыпе, вот у гэтых, на самом пачатку ўсіх гэтых працэсаў Павел Севярынец патрапіў, быў кінуты за краты. І вот ён там, а гэтыя працэсы ідуць. Вот ён выйдзе, і вот наколькі для яго будзе шакуючым вот гэтыя змены, якія адбыліся ў грамадстве за той час, пакуль ён вымушаны быў за кратамі знаходзіцца. Ведаеце што, па-першае, ён цяпер больш інфармаваны. Я вось гляжу па лістах, што ён адгукаецца недзе зопавай мовай, калі ён піша лісты такія, якія ён думае, што могуць быць апублічаны. Недзе крышачку больш падрабязна. Я бачу, што ён у такім амаль рэжыме, можа на дзён 5 запаздвае ён у сваіх звестках, але я так разумею, што ён больш-менш в курсе
Гэта не так, як ён быў на акрэсцінай, зусім нічога не ведаў. І ведаеце, што дзіўна, што ён усё гэта ўжо прадбачыў, яго это ўсё апісана ў Беларусаліме. Вось другая частка Беларусаліму, яна кніжка дастаткова складаная для чытання, але для тых, хто ўмее чытаць інтэлектуальную літаратуру і хто ўмее разбірацца, Беларусалім, другая частка, абсалютна пра тое, што адбываецца, нават з лакацыямі. То бок там вось апісваюцца нейкія такія падзеі, якія мусілі адбывацца ў будучыні, бо другая частка Беларусаліма адносіць нас у будучыню Беларусі. Ну і там, конечно, вельмі дзіўна. Там усё як цяпер, і нават названыя месцы. І Няміга, і Стэла, і масты гэтыя, і гэтыя тысячы сцягоў. То бок, я думаю, што Павел, яму зараз проста, таму што ён унутры той рэальнасці, якую ён прадбачыў, якую ён хацеў, дзеля якой ён жыў усё свядомае сваё жыццё, бо ён у гэтым руху з такіх малых гадоў, што не ведаю, ці ёсць яшчэ хто з такім жа прыкладам. Вось, таму я думаю, што Павлу і праца знойдзецца, і куды прыкласці сябе, безумоўна, знойдзецца, і ён даволі хутка адаптуецца. Галоўнае, каб ён хутчэй, канешне, выйшаў. Ну і на заканчэнне, як бы гэта не прыкра, але ўсё ж такі тое, што адбываецца, гэта досыць моцная і псіхалагічная траўма. Я зараз маю на ўвазе вот гэтыя ўсе жорсткія разгоны, збіццё, смерці, катаванні. Ці як вот гэта вы ўспрымаеце? Адны кажуць, што лепш это ўспрымаць так, што нас не забівае, то робіць нас мацнейшымі. Другія кажуць, што ўсё ж такі па заканчэнні ўсяго гэтага ўсё ж шмат каму давядзецца нейкую псіхалагічную нейкую дапамогу, нейкім чынам штосьці рабіць са сваім унутраным станам, бо это без следа не сыходзіць. Як вы думаеце, беларускае грамадства, ему спатрэбіцца псіхолог, псіхааналітык, псіхатэрапеўт, не буду там пра псіхіатра гаварыць? Безумоўна, спатрэбіцца, безумоўна. І я ведаю, што цяпер армія псіхолагаў, армія проста сотні, можа і тысячы людзей дзень і ноч без сна, валанцёрску працуюць з гэтым і спрабуюць дапамагчы людзям. І гэтая наша рэфлексія над падзеямі, яна павінна будзе быць і медыцынскай, і культурнай, і культура павінна будзе разбірацца. Гэта ще вельмі даўгая, цяжкая і складаная праца, і ведаеце, што я думаю, што не толькі тым, хто зараз на баку мірных пратэстаў, спатрэбіцца абавязкова псіхалагічная дапамога, але і уявіце сабе, што мы будзем рабіць з гэтай зграяй, якую цяпер трымаюць у казармах, якую цяпер апрацоўваюць ідэалагічна, якіх даводзяць да стану жывёл. А што будзем рабіць з гэтымі хлопчыкамі тэрміновай службы, якія цяпер стаяць у ачапленнях? Я іх шмат побачыла. Падчас аднаго з маршаў я хадзіла і з імі пыталася размаўляць, і я ведаю, што шмат хто так спрабуе. І бывае ж так, што хлопчык у ачапленні стаіць, а ягоная мама насупраць сярод пратэстаў. І ось гэтым людзям, якая будзе патрэбна псіхалагічная падтрымка і дапамога, гэта наогул цяжка сабе ўявіць. Але мы з усім гэтым справімся, і справімся вельмі хутка. І працэс аднаўлення ў беларусаў заўсёды быў хуткім і спорым, таму што беларусы, яны, як гэта не шкада, але мы так жывем, яны прызвычаеныя да таго, каб аднаўляцца, да таго, каб падымацца з попелу. Мы з гэтым справімся, і мы гэта зробім. Ось такая мы птушка Фенікс. Менавіта. На заканчэнне. Падзяліцеся ўсё ж такі, ці звярніцеся, ці парайце, якім чынам, што рабіць, каб не страчваць аптымізму, нават калі праглядаеш стужку навінаў з апошнімі падзеямі. Ўсё гэта замацавана ў лозунгу, якому ўжо не першы год, які нарадзіўся даўным-давно і які цяпер набыў новае дыханне. Верым, можам, пераможам. Трэба верыць, трэба рабіць усё, што мы можам,
і трэба быць гатовымі перамагаць. Я не думаю, што ёсць нейкі больш такі зразумелы рэцэпт. Дзякуй вялікі. Да, галоўнае верыць, а тое, што зможам, гэта праўда. Калі ставіць сабе за мэту, то заўсёды зможам. Дарэчы, праанансую, нарэшце была надрукаваная, і хутка мы яе прадставім. Наша кніга, сумесная праца Еўрарадыё і кампаніі «Сымбаль-Бай» па выніку нашых двух гадоў вырабу праграмы пра беларускую нацыянальную ідэю. Кніга гатовая, надрукаваная, так і называецца «Беларуская нацыянальная ідэя». Хутка яе можна будзе набыць. Ну і Ганна Севярынец, адна з гераінь гэтай кнігі. Кніга вас чакае. Чакаю на ваш аўтограф на нашай кнізе. Хутка прэзентацыя. Дзякуй вялікі. Ганна Севярынец, Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце нас. Не губляйце аптымізму.